Выступаючы, Лукашенко паведаміў, што ў межах саюзнай дзяржавы ўжо рэалізуецца дамова аб гарантыях бяспекі. У тым ліку нагадаў, што ў снежні ў Беларусі на баявое дзяжурства быў пастаўлены расійскі ракетны комплекс «Арэшнік». Асобную ўвагу дыктатар надаў эканамічнай супрацы. Маўляў, за апошнія 30 гадоў тавараабарот паміж Менскам і Масквой вырас у 8 разоў, да амаль 55 мільёнаў долараў. Не ўтрымаўся Лукашенко, каб і ў Маскве не згадаць пра так званых беглых. Как только вы ввели дополнительные ласточки, мы их так называем, у нас огромное количество, миллионы белорусов поехали в Москву. И сегодня уже их недостаточно. Владимир Ильич должен заметить, мне вчера доложили как раз, наши беглые уже озаботились тем, что белорусы в Европу вообще не едут. Все едут на восток, меньше, конечно, в Китай, больше в Москву, в Российскую Федерацию. Таксама Лукашенко раскрытыкаваў глобальную гандлёвую сістэму і заявіў пра неабходнасць рабіць стаўку на ўласныя тэхналогіі і саюзны прадукт. Перад паседжаннем ён правёў закрытую сустрэчу з Уладзімірам Пуціным. Перамовы доўжыліся прыблізна 50 хвілінаў. Афіцыйна пра змест размовы не паведамляюць. Да эфіру долучаецца палітолог і прадстаўнік руху «Вольная Беларусь» Павел Усаў. Павел, добрый вечер. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну а як вы лічыце, пра што размаўлялі Лукашенко і Пуцін перад гэтым паседжаннем цягам 50 хвілінаў? Думаю, не было ніякіх сур'ёзных размоў, бо звычайна, калі размаўляюць Пуцін і Лукашенко пра стратэгічныя справы, гэта доўжыцца некалькі гадзінаў. Гэта так можна прааналізаваць. Агульна, калі паглядзець на твары прадстаўнікоў расійскага боку, да і самога Пуціна, відавочна, быў такі глыбокі песімізм, нейкай такой радушнай атмасферы падчас гэтай сустрэчы і выступа Лукашенка не было. І Мішустін сумаваў, і Лавроў нешта патыліцу чухаў, ну і Пуцін, відавочна, быў пафарбаваны, зроблены яму макіяж з чырвонымі вачыма. Думаю, што гэтая сустрэча неяк цяжка далася Расіі з прычыны таго, што ёсць значна большыя прыярытэты і задачы, якія трэба сёння Маскве вырашаць. І збольшага гэта абсалютна тэхнічная сустрэча, бо для рэалізацыі планаў расійскіх па далейшай інтэграцыі, пытанняў стратэгічнага характару для Пуціна не абавязкова праводзіць такія мерапрыемствы і вырашаць пытанні там. Усё вырашаецца за закрытымі дзвярыма. Ну, можна дадаць, што таксама гаворка магла весціся па паглыбленню стратэгічнай супрацы, магчыма, па размяшчэнню дадатковых кантынгентаў расійскіх войскаў у Беларусі. Ну, але гэта мы і так пабачым толькі з цягам часу, і ніколі гэта публічна агучана не будзе. Але у той же час прэзідэнт Расіі Владимир Пуцін кажа пра тое, што працэс інтэграцыі мае ўзаемавыгадны і заканамерны характар. Вось калі мы кажам пра ўзаемавыгаднасць, ці сапраўды яно так, як кажа Пуцін? Расія заўсёды... Ввогуле мы не павінны нейкім чынам аб'ектыўна аналізаваць і прыдумваць нейкія катэгорыі для інтэграцыі. Інтэграцыя, як гэта і закладалася спачатку на сённяшні дзень, гэта працэс інкарпарацыі Беларусі. Легальны працэс інкарпарацыі Беларусі, што і адбылося з цягам часу, асабліва ў апошнія гады. Таму не важна, што там кажуць. Важна глядзець на мэты, важна глядзець на задачы. Асноўная задача – гэта знішчэнне суверэнітэту і незалежнасці Беларусі, хаваючы гэта за прыгожымі дэкларацыямі, хаваючы гэта за прыгожымі працэсамі, такімі як інтэграцыя, якая нібы павінна палепшыць сітуацыю простых беларусаў. Агульна мы ж разумеем, што гэта працэс знішчэння Беларусі як суверэннай дзяржавы.
Спадар Павел, пагаджуся з вами, што гэтае паседжанне было вельмі кіслым. Пуціну, відавочна, было нецікава слухаць Лукашэнку. Ён нават не мог уседзець у сваім крэсле і ледзь не засынаў. Разам з тым, ёсць адзін цікавы момант, які б хацелі паказаць нашым гледачам. Вось і акурат падчас візіту ў Маскву Лукашенка нечакана адказаў жартам на афіцыйны зварот, калі камендант Крамля Сергей Удавенко прывітаў таго словамі «спадар прэзідэнт», ён з усмешкай адзначыў, што менавіта глядзім відэа, якое апублікавала расійская прапагандыстка Ольга Скабеева. Господин президент, недавно хорошо бы свои слова да Богу муж. Может, господин никогда пристали. Спадар Павел, ці сапраўды Лукашэнку вось так вельмі хвалюе вось гэты ягоны статус гаспадзін, прэзідэнт, бо, напэўна, добра ўсведамляе, што прэзідэнтам яго лічаць толькі ў Расіі, можа, яшчэ ў некалькіх іншых краінах. Я думаю, што гэта большая рэакцыя была на слова «гаспадзін», якое Лукашенко ніколі не ўжывае у сваіх зваротах, у сваіх размовах, нават з чыноўнікамі. І нават падчас гэтага выступу ён пачаў са слова «таварышы», так, па-камуністычнаму, па-савецкаму. То бок, калі мы бачым, што ў Расіі фармальна адбыўся пераход ад савецкага вакабулара, так, выкарыстоўвання палітычных словаў, зваротаў, уведзены былі гаспада, гаспажа, таксама міліцыя змянілася на паліцыю, то у рыторыцы палітычнай, у слоўніку палітычным у Беларусі засталіся ўсе тыя ж савецкія словы. Таварышы, гэта нашыя там задачы, нават у зваротах паміж вайскоўцамі і звароты да прэзідэнта звяртаюцца таварыш прэзідэнт. Таму я думаю, што, магчыма, менавіта вось гэтае слово «гаспадзін» Лукашенко не зусім успрымае, яму рэжа слух, бо ён неаднакротна казаў пра тое, што ён савецкі чалавек і такім савецкім і застаецца. Што тычыцца прэзідэнта, то тут я не думаю, што неяк інакш расійскі бок мог успрымаць Лукашенка. Для іх ён прэзідэнт, неважна, успрымаецца ли ён такім на Захадзе ці не. Калі мы кажам агулам пра мэты гэтай саюзнай дзяржавы, на ваш погляд, вось я так заўважыў, што усе чакалі перадусім гэтага званага абеда, які арганізаваў Уладзімір Пуцін. Дык вось гэтая саюзная дзяржава, каму яна найбольш важная, для каго яна мае большы сэнс, для Лукашэнкі ці для Пуціна? Яна мае сэнс перш за ўсё для Расіі. Як я ўжо казаў, інтэграцыя і саюзная дзяржава – гэта вынішчэнне суверэнітэту Беларусі. Беларусь ніяк не магла і не можа быць раўнай у гэтым саюзе. Гэта спосаб каланізацыі ці вяртання імперскай Расіі на мапу Европы. І мы памятаем, што гэты працэс пачаўся ў 90-е з жаданнем Лукашенка засесці ў Крамлі, што, канешне, было выкарыстана. І Расія жадала пашырыць гэты саюз. Былі такія планы, як паралельны працэс запушчана была еўразійская інтэграцыя з намаганнямі перафарматаваць гэта ў кшталт нейкага новага саюзу. Пакуль што да такой ступені інтэграцыі, акрамя Беларусі, ніхто не пагаджаецца. Тыя, хто не пагаджаецца і змагаецца за незалежнасць, Масква разбіраецца пры дапамозе в Украіне. Ну, а для Беларусі гэта вяртанне, па-першае, Беларусь губляе сваю суб'ектнасць геапалітычную, ну, а па-другое, для Расіі гэта магчымасць вярнуцца на мапу як супердзяржавы. Калі вось яшчэ звярнуцца да выказванняў Александра Лукашэнкі і пра вяртанне
пра працу беларусаў, пра тое, што яны масава ўсе едуць у Маскву. Вось ён заявіў пра тое, што ластаўкі, гэтыя хуткія цягнікі, запусцілі дадатковыя расейцы з Беларусі ў Расею. Ну і кажа, што вось ніхто не едзе ў тую Еўропу, а ўсе на ўсход едуць у Маскву. Ці гэта дасягненне, калі гэта так, і ці гэта не з'яўляецца, па суці, маніпуляцыяй, таму што у Еўропу беларусы не едуць, таму што цяжка атрымаць візу. Цяжка атрымаць візу, таму што Лукашенко пастаянна парушае межы еўрапейскага звязу рознага кшталту правакацыямі. То што тут ён хоча тады сказаць, што это выбар беларусаў, ці это ён сам паставіў такі выбар перад беларусамі? Ну, давайте шчыра, гэта праблема Еўропы, перш за ўсё. Калі Еўропа жадае нейкім чынам уздзейнічаць на Беларусі, на беларусаў, яна павінна пры любых абставінах мець значна больш адкрытыя межы. І фактам ізаляцыі агульнай, напрыклад, даволі моцная ізаляцыя з Літвой і Латвіяй, канешне ж, будзе карыстацца Расія. Няма візаў, няма межаў, спалучэнні, камунікацыі. Гэта ўсё інструмент каланізацыі Беларусі, пры тым усім, што Еўропа амаль цалкам зачыніла дзверы. Неважна, правакуе Лукашенко, не правакуе. Пры зачыненых межах ён таксама правакуе. І ад вось такой палітыкі, закрыцця межаў, ад палітыкі ізаляцыі, якраз такі губляе, перш за ўсё, Беларусь як краіна і губляе насельніцтва. Замест таго, каб спалучэнні цягніковыя пашырыць з Беларусю, з той жа Літвой, з той жа Польшчы, гэтыя пытанні ніяк не вырашаюцца і звязаныя з нібы нармалізацыяй сітуацыі на мяжы. Ну не будзе яна ніколі нармалізаваная, пакуль вядзецца вайна ва ўкраіне, пакуль у Расіі сядзіць Пуцін. А змагацца за Беларусь неабходна. А змагацца ў сённяшніх умовах можна толькі пашыраючы камунікацыі, ствараючы умовы для таго, каб беларусы ездзілі не ў Маскву, а ездзілі ў Варшаву і ў Вільню. І пытанне, перш за ўсё, цягніковага спалучэння, яно на сённяшні дзень актуальнае, і яно важнае перад усім для беларусаў. Іншых механізмаў абмежаваць умовы, абмежаваць уплывы Расіі ў Беларусі няма. Рэальных фізічных механізмаў няма. І таму замест гэтых пустых дэкларацый адносна таго, што мы там з беларускім народам, мы яго падтрымліваем, ягонае змаганне, то проста дайце магчымасць спакойна, без праблемаў беларусам ездзіць у Еўропу. Вось гэта на сённяшні дзень прыярытэтная задача, і гэтую задачу ніхто не вырашае. Таксама падчас сустрэчы Пуцін, я ізноў жа вяртаюся да ягоных словаў, кажа пра тое, што ёсць гатовасць абараняць саюзную дзяржаву фактычна любымі сродкамі. Ён пра гэта кажа і ўслед паўтарае Міністэрства замежных справаў Расіі таксама пра менавіта патрэбу абароны саюзнай дзяржавы. Вот як да гэтага трэба ставіцца, улічваючы цяперашнюю ваенную супрацу Беларусі і Расіі? Гэтыя ўсе дэкларацыі даўно прапісаныя ў дакументах двухбаковых. У мінулым годзе ў сакавіку, хіба, калі не памыляюся, была прынята двухбаковая дамова і мемарандум, згодна з якой о гарантыях бяспекі для Беларусі, згодна з якой Расія дае гаранты, у тым ліку магчымасці выкарыстання ядзернай зброі, калі у выпадку, калі адбудзецца агрэсія супраць Беларусі. Гэта ўсё прапісана ў дакументах, гэта прапісана ў супольнай стратэгіі саюзнай, вайсковай стратэгіі саюзнай абароннай дзяржавы. Гэта прапісана ў таксама вайсковай дактрыне саюзнай дзяржавы і Расіі. То бок нічога новага не было заяўлена. Ну, канешне, на такіх пустых мерапрыемствах нешта трэба ж казаць. Яны ўжо даўно, падкрэсліваю, выйшлі за межы фармальных працэсаў. Зараз Расія рэалізуе выключна свае інтарэсы ў дачыненні да Беларусі. Ёсць ядзерная зброя на тэрыторыі Беларусі, тактычная, відавочна стратэгічная, і таму гэтыя дэкларацыі проста прыгадванне таго, што ўжо даўно прапісана. Ці Расія сапраўды будзе упісвацца ў Беларусь, калі нейкія
адбудуцца працэсы. Ну, па-першае, ніхто ж на Беларусь не збіраецца нападаць. Калі Расія арганізуе нейкія правакацыі з мэтай выкарыстаць узбраенні і з мэтай пашырыць канфлікты з Захадам, то абсалютна неважна, напалі на Беларусь ці не напалі, проста ёсць план пашырэння вайны, і гэты план будзе рэалізаваны. Але пакуль Расія завязла ва ўкраіне, і наўрад ці можна чакаць такой маштабнай эскалацыі, якая б магла перарасці у вайну. Так ці інакш, канешне, гэта яшчэ раз падкрэслівае стратэгічную залежнасць Беларусі і той факт, што Расія будзе бараніць у любым выпадку рэжым Лукашенка, бо рэжым Лукашенка цалкам адпавядае інтарэсам Расіі і яе палітыкі. Разам з тым яшчэ падпісалі некалькі дакументаў, сярод якіх дырэктыва аб узаемнай падтрымцы і супрацоўніцтве ў міжнародным праве. Спадар Павел, гэта, напэўна, пра тое, што калі пад трыбунал ідзе Пуцін, то разам з ім і Лукашэнку будуць судзіць, як? Гэтыя дамовы па супрацы на міжнароднай арэне, яны падпісваюць, калі я не памыляюся, ледзь не штогод, дакладна там што 2 гады, яшчэ пры Макеі, і ў перыяд пацяплення адносінаў з Захадам Макей падпісваў з Лаўровым менавіта такую дамову па каардынацыі дзеянняў Беларусі і Расіі на міжнароднай арэне. Заўсёды Беларусь, асабліва ў межах, напрыклад, міжнародных арганізацый, ААН, галасавала так, як было патрэбна Расіі. І зараз гэта, па сутнасці, працяг на апошніх паседжаннях з Рады ААН, на якой, напрыклад, была прынята рэзалюцыя за мір стабільны ва ўкраіне, Беларусь прагаласавала супраць, як прагаласавалі некалькі дзесяткаў краін. Так, за вайну. Бо там падкрэслівалася цэласнасць тэрыторыі і незалежнасць, суверэнітэт Украіны. Канешне, Расія такую рэзалюцыю прыняць не магла, і разам з Беларусю, кем там, Нікарагуа, Буркіна-Фасо, яны прагаласавалі супраць. Нічога новага, ну, прынамсі, у дадзеным кантэксце няма, і, канешне, у плане міжнародных адносінаў Беларусь з 2020 году ўжо цалкам страціла сваю суб'ектнасць. То бок усе рашэнні ключавыя, якія датычаць інтарэсаў Расіі, яны прымаюцца ў адпаведнасці з інтарэсамі Расіі, а не ў адпаведнасці з інтарэсамі Беларусі, якія на сённяшні дзень ўжо расплыліся і падпарадкаваны стратэгічным інтарэсам Расіі.